Добрый дзень вам у хату, дарагія сяброўкі і сябры, калі казаць традыцыйнай мовай. Добрый дзень. І калі раптам вы не ведаеце, дзе вы апынуліся, я ўдакладню. Гэта беларускі вострасюжэтны гістарычны серыял пра нашых землякоў ды землячак, якія апынуліся на розных чужынах і яскрава сябе там праявілі. Зараз мы з вами, шаноўныя дарагія, сяганем праз глыбіню часу аж у далёкае заімшэлае 14-е стагоддзе. А ў гэтым самым 14-м на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага у самым ягоным сэрцы у Вільні жыў заможны шляхціч Ян Вута. Паводле некаторых звестак, якія дайшлі да нашых часоў, Вута меў тое, што цяпер бы звалася лагістычнай фірмай. Ён наймаў перавознікаў, якія транспартавалі тавары з захаду на ўсход і наадварот. А зараз мы перадаем эстафетную палачку нашай навуковай кансультанцы Элізе Маневіч. Дзякуй. Гэты лагістычны бізнес дазваляў бязбедна жыць у Вільні. Вута меў некалькі дамоў. Некаторыя з іх ён здаваў у арэнду, і гэта таксама прыносіла немалы прыбытак. Але была тут адна акалічнасць. Ян Вута быў не з тых, хто не цікавіцца палітыкай. Наадварот, ён меў акрэслены светапогляд і сваё бачанне працэсаў, якія адбываліся ў княстве. А цяпер мяч на баку нашага шаноўнага вядоўцы. Дзякуй, дарагая вы наша Эліза. Ну вось, наш герой Ян Вута быў рэальным сапраўдным патрыётам Вялікага княства. Ён ахвяроўваў буйныя сумы на барацьбу з крыжакамі, на пабудову фартэцы. Ян адмоўна ставіўся да розных саюзаў і пагадненняў. Ён лічыў, што ВКЛ здольныя без дапамогі збоку справіцца са знешнімі ворагамі. А цяпер слова Элізе Маневіч. Дзякуй, шаноўны вы наш вядоўца. І вось не з пушчы, ні з поля. Наш герой Ян Вута раптам даведваецца пра Крыўскую унію. Як вы ўсе ведаеце, паводле гэтай уніі, Ягайло быў абвешчаны польскім каралём і пасля шлюбу з польскай каралевай Ядвігай мусіў быў далучыць да Польшчы княства Літоўскае і ўвесці ў ім каталіцтва. А цяпер перадаю слова нашаму вядоўцу. Дзякуй, дзякуй, шаноўная вы наша кансультантка. І вось наш персанаж Ян Вута не вытрымлівае гэтыя навіны і вырашае эміграваць. І паколькі нямецкія землі выклікаюць яго жорсткую антыпатыю праз захопніцкую палітыку тэўтонскага ордэну, дык прыймаецца рашэнне бегчы далей, у Францыю. Эліза? Так, вядоўца. Ян Вута бярэ з сабою двух сваіх дачок, Ізабелю і Марыю, і выбіраецца на чужыну. Час быў неспакойны, небяспека падсцерагала эмігрантаў на кожным кроку, але дзе праз грошы, а дзе праз моцную руку, а дочкі Вуты былі навучаныя вайсковай справе з маленства, бо наш герой прадбачыў гэткае развіццё падзеяў. Яны шчасна мінулі ўсе пасткі і апынуліся ажно на мяжы Шампаня і Латарынгіі. Там у вёсцы Дамрэмі і вырашыў кінуць якар Ян Вута. Вядоўца? Так, я тут. Гэта смешна і сумна, але Ян Вута памыліўся. Ужо ў 1392 годзе было заключанае востраўскае пагадненне, паводле якога за княствам літоўскім захоўваецца самастойнасць. Вялікім князем вяшчаецца Вітаўт, а палякам забараняецца набываць альбо атрымліваць у спадчыну землі ў княстве. Эліза? Даведаўшыся пра гэта, Вута выбіраецца назад у княства. Але дачок гэтым разам узяць з сабою ён не можа. Яны пабраліся шлюбам у Францыі. Адсутнасць рук, якія добра валодаюць лукам, арбалетам, мячом ды кінжалам, саслужыла кепскую службу, і Ян гіне на паўдарозе ад рукі тэўтонца. Вядоўца? Так, гэта я. А сёстры жывуць сабе ў вёсцы Дамрэмі, і адна з іх – Ізабеля Вута, якую мясцовыя перайменавалі на Ізабелю де Вутон. Здзяйсняе паломніцтва ў Рым, за што тыя ж мясцовыя даюць ёй новую мянушку – Ромэ, то бок рымлянка, а потым, праз некаторы час, ці то ў 1409, а паводле іншых звестак у 1412, нараджае ад мужа Жака Дарк дзяўчынку Жанну, Жанну Дарк, арлеанскую панну, вялікую ваярку.
Дык а як же ж вы думалі, адкуль у Жанны д'Арк столькі імпэту, столькі імкнення разбураць звыклыя сцэнары і стэрэатыпы? Адкуль нарэшце столькі мужнасці, і я не пабаюся гэтага слова, гераізму? Ці не гэтай рысы, уласцівай нашым беларускім жанчынам, што і было прадэманстравана, яскрава прадэманстравана у 2020 годзе і працягвае дэманстравацца цяпер. І калі вы раптам апынецеся ў вёсцы Дамрэмі, ці то ў Арлеане, ці то ў Рэймсе, можа быць, у Камп'ене, паглядзіце ўгару, у высокае блакітнае французскае неба і гукніце: «Жыве Беларусь!» І абавязкова хто-небудзь, а магчыма і хор нябесных анёлаў вам адкажа: «Жыве!»